Бажаные жыхары и гости Гомельщины. Гомельский областной выканаўчы комитет и областный совет депутатов сардэчна віншуюць вас с Днем Незалежности Республики Беларусь и 81-й гадавінай вызвалення от нямецка-фашистских захопников. 3 ліпеня мы зноў звяртаемся до гераічнай гісторыі беларускай зямлі, аддаем даніну глыбокай павагі воінам-вызваліцелям, ушаноўваем памяць тых, хто будаваў нашу краіну і зрабіў яе такой, якой мы яе ведаем і любім, чыстай і прыгожай, сучаснай і моцнай. Дорогие сябры, прыміце самыя шчырыя пажаданні здароўя і дабрабыту, натхнення і поспехаў ва ўсіх добрых справах. Няхай у кожнай сям'і пануюць згода і шчасце. Няхай неба над нашай Беларусю заўжды будзе мірным. Са святам! З Днём Рэспублікі! Наступный пропинок улица Сялянская. Наступный пропинок улица Сялянская. Осторожно, двери зачиняются. Наступный пропинок улица Карповича. Осторожно, двери зачиняются.